У Беларусі ўсё часцей кажуць пра вяртанне да Канстытуцыі, якую прынялі ў 1994 годзе. А сейчас уже раздаются голоса, давайте вернемся к Конституции 1994 года, по которой я прекрасно помню, как мы жили. Я предлагаю провести общереспубликанский референдум по изменению Конституции. Возврат к старой Конституции 1994 года. Странно. Канстытуцыя Беларусі выглядае як сцяна з графіці. Напісаная раней знішчаецца ці замалёўваецца іншымі. Юрысты і палітолагі сцвярджаюць, што стары варыянт асноўнага закону краіны быў больш дэмакратычным, чым сённяшні. Чым Канстытуцыя 1994 году адрозніваецца ад сучаснай і чаму пра яе так часта згадваюць апаненты Александра Лукашэнкі? Тлумачым. Самае галоўнае адрозненне цяперашняй старой Канстытуцыі ў тым, якую ўладу мае прэзідэнт. У старым варыянце ўсе тры галіны ўлады ўраўнаважвалі адна адну. Прэзідэнт не быў тым, ад каго, як цяпер, у краіне залежыць амаль усё. Да 1996 году прэзідэнт быў кіраўніком выканаўчай улады. Гэта значыць, ён адказваў за тое, каб у краіне выконваліся законы, якія прымае парламент. Рэферэндум 1996 году надаў прэзідэнту права выдаваць уласныя дэкрэты і указы, якія вышэйшыя за любыя іншыя законы. Да, действительно, власть мне дал народ не для того, чтобы я отдал ее каким-то политическим авантюристам. Я думаю, что вот то, что мы зараз назираем и что часом называется парламентом, конечно, ніякага дачынення да парламентарызму не мае. Я нават не асмеліўся б назваць гэтыя палаты там і Савет Рэспублікі філіялам юрыдычнага прававога аддзела адміністрацыі прэзідэнта. Тут роля дэпутатаў толькі штампаваць сваім галасаваннем, націсканнем кнопак это адбываецца, гэтыя законы. І цяпер, калі Лукашэнку замінае нейкі закон, ён проста выдае ўласны указ, і такім чынам ягонае рашэнне становіцца абавязковым, хоць яно і супярэчыць заканадаўству. Напрыклад, дэкрэт прэзідэнта нумар 3, які ўвёў так званы падатак на дармаедства, парушаў адначасова некалькі законаў. Самае галоўнае, парушаўся артыкул 41 Канстытуцыі, які гарантуе права на працу, але забараняе прымусовую працу. У 2018 годзе Александр Лукашенко падпісаў указ нумар 468, які зменшыў тэрыторыю заказніка Лебядзіны ў Менску. Раней гэтую прыродную тэрыторыю пад Аховай можна было забудоўваць не болей як на 1% плошчы. Пасля указу прэзідэнта забудова можа складаць да 18% ўсёй плошчы. Як у большасці краінаў свету, Канстытуцыя не дазваляла аднаму чалавеку кіраваць вечна. У Беларусі прэзідэнцкая ўлада была абмежаваная 2 тэрмінамі па 5 гадоў. Паводле старой Канстытуцыі Александр Лукашенко мог заставацца ва ўладзе максімум да 2004 году. Аднак, пасля прыняцця новай Канстытуцыі ў 1996 годзе Лукашенко абнуліў сваю ўладу і пачаў наноў адлічваць свой прэзідэнцкі тэрмін. А ў 2004 годзе ён правёў яшчэ адзін рэферэндум, які зняў абмежаванне ў 2 тэрміны ў прынцыпе. 77,3% по стране проголосовало за. Гэта дазволіла Лукашэнку балятавацца ў прэзідэнты бясконца. У 2020 годзе ён удзельнічае ў прэзідэнцкіх выбарах 6-й раз. Асноўнае адрозненне парламентаў да 1996 году і пасля у іхных паўнамоцтвах. Да 1996 году прэзідэнт не мог адхіліць закон, калі за яго прагаласаваў парламент. Адзін раз прэзідэнт мог развярнуць законапраект, але калі 2/3 дэпутатаў ізноў за яго галасавалі, прэзідэнт быў абавязаны падпісаць такі закон. Цяпер Лукашенко мае права вярнуць любы законапраект, які яму не падабаецца. До 1996 году прэзідэнт не мог без згоды парламенту прызначаць кіраўнікоў ключавых міністэрстваў, замежных спраў, фінансаў, абароны, унутраных спраў, а таксама старшыню КДБ, прэм'ер-міністра і ягоных намеснікаў. На ўсе гэтыя прызначэнні патрабавалася згода дэпутатаў. Цалкам самастойна дэпутаты выбіралі генеральнага пракурора і старшыню Нацбанку.
Цяпер абсалютна ўсіх міністраў, генпракурора, старшыню Нацбанку прызначае асабіста прэзідэнт. Гэтыя паўнамоцтвы былі абсалютна з вялікім перакосам, што мы і бачым у сённяшняй сітуацыі. Фактычна, выкарыстоўваючы сілавыя структуры, ажыццяўляюцца дзеянні, якія знішчаюць не толькі парламентарызм, не толькі падзел уладаў, але і вельмі моцны ціск на сродкі масавай інфармацыі. Ну, не мне гэта вам расказваць. Стварэнне абсалютна заведама немагчымых умоў для народа выказваць сваю думку. За правядзенне выбараў раней адказваў парламент. До 1996 году усіх сябраў Цэнтральнай выбарчай камісіі прызначалі дэпутаты Верховнага Савету, у тым ліку і старшыню ЦВК. Па новай канстытуцыі 6-12 сябраў ЦВК прызначае асабіста Лукашенка, а Лідія Ярмошына бязменна кіруе ўсімі выбарамі ўжо 24 гады. У 1996 годзе у парушэнні закону Лукашенка прызначыў Ярмошыну старшынёй ЦВК, хоць на той час ён яшчэ не меў такіх паўнамоцтваў. Лидером является Лукашенко Александр Григорьевич. В принципе, было выработано единое мнение о проведении выборов 9 августа. Пасля рэферэндуму 1996 году суды ў Беларусі перасталі быць незалежнымі. Суддзяў галоўных судоў краіны прызначае і вызваляе ад пасады асабіста прэзідэнт. Фармальная згода Савету Рэспублікі прэзідэнту патрэбная, толькі каб прызначыць старшыню Канстытуцыйнага Вярхоўнага і вышэйшых гаспадарчых судоў. Але кіраўнік кожнага з гэтых судоў выбіраецца з ліку суддзяў, якія прызначыў гэтым суды сам прэзідэнт. Старшыня ўсіх абласных судоў таксама асабіста прызначае прэзідэнт. Предполагалось, что все суды должны избираться. Если высшие суды парламентом, то нижестоящие суды могли бы утверждаться местными представительными органами власти. Что право на судебную защиту стало в значительной степени иллюзорным, потому что не допускались жалобы на действия органов управления и должностных лиц, представителей милиции в суд. Мясцовае самакіраванне ў Беларусі канчаткова знішчылі ў 1996 годзе, калі на рэферэндуме не была падтрыманая прапанова вярнуць мясцовыя выбары. Ад таго часу гарадамі, раёнамі і абласцямі кіруюць не тыя, за каго галасуюць мясцовыя жыхары, а тыя, каго асабіста зацвярджае Александр Лукашенка. Выбары засталіся толькі ў мясцовыя саветы, але гэтыя органы пазбавілі амаль усёй улады. Яны мало на что уплывают. Местные советы принимали решения по всем вопросам, и в том числе и по экономическому развитию, по финансам, по бюджетам, устанавливали налоги. Но надо сказать, что слабость местных советов и исполкомов была в том, что у них была слабая финансовая база. Сейчас она еще слабее. То есть люди на местах, они ничего не могут. Даже провести собрание, все требуется с разрешения местной власти, назначенной по вертикали и до президента. У 1995 годзе першы ў гісторыі Беларусі рэферэндум змяніў нацыянальную сімволіку, а таксама надаў расійскай мове статус дзяржаўнай. Юрысты яшчэ тады казалі, што гэтае пытанне нельга было выносіць на ўсенароднае галасаванне ў прынцыпе, бо паводле Канстытуцыі забаранялася выносіць на рэферэндум пытанні нацыянальнай ідэнтычнасці. Конституция 1994 года была лепшая за Конституцию версии 1996 года, тому что она прадугледжвала падзел уладаў. А сённяшні прэзідэнт не хоча этого падзелу, он хоча адзін уладарыць. Але гэта тады знішчае сам рэспубліканскі лад. Тады перайменуйце у Рэспубліку Беларусь, у манархію Беларусь. Такім чынам, мы бачым, што сучасная канстытуцыя напісаная, так бы мовіць, пад прэзідэнта. Яна гарантуе яму максімальную ўладу і максімальны кантроль над усімі дзяржаўнымі органамі краіны. Гэтая канстытуцыя ўжо 24 гады дазваляе Александру Лукашенку бязменна кіраваць Беларуссю. А Канстытуцыя 1994 году ўраўнаважвала прэзідэнта, парламент і суды.
І яна выключала магчымасць, каб адна асоба заставалася ва ўладзе больш за 10 гадоў.